przyszedł, aby nas zbawić. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Lepiej się uciec do Pana, niż zaufać książętom. Pan moja mocy pieśń potrzymał, gdy mnie popchnięto. Już nie będę się bać, cóż może zrobić mi śmierć. Nie, nie lękam się i śpiewam chwały pieśń. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Odrzucony Pan stał się kamieniem węgielnym. Pan wysłuchał mnie, On jest zbawieniem mym. Cudem staje się noc, gdy w dzień jest przemieniona. Tańczmy dla Niego dziś, prawica Pańska wzniesiona. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść, zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Chrystus zmartwychwstał. Chrystus zmartwychwstał. Chrystus zmartwychwstał. Дорогие браты и сестры, распочинаем святую и мшу у недели у воскресения Пана. Сегодня Иисус Христос про свое у воскресения перемог моцы шатана, моцы злого духа, поконал ночь тямру, смерть, боль, плач, зняваги. Усё тое, што часам нам перашкаджае да дасканаласці, перамог грэх, перамог усё тое, што нам перашкодзіць быць дасканалымі. Таму няхай радасць сённяшняга ўваскрасення, гэтага пасхальнага дня, гэтай пасхальнай таямніцы будуць для нас такім знакам, што мы на гэтым шляху да нябеснага Айца, мы не адныя. Дзякуючы збаўчым плану Иисуса Христа, мы таксама з'яўляемся уключанымі ў гэты збаўчы план. Таму няхай гэтая радасць пераменіць кожнага з нас, а таксама умацуе у нашай веры. Гэтая святая мша адпраўляецца ў інтэнцыі за памерлых, за святой памяці Дануту Розель у 14-ю гадавіну пасля смерці, за памерлага Яна і ўсіх памерлых сям'і Розель і Свірскіх, выпрошваючы для іх Божай міласэрнасці і вечнага шчасця прабывання ў небе. Таксама, дарагія браты і сёстры, мы будзем сведкамі хросту. Дарагія бацькі,
якое імя вы выбралі для свайго дзіцяці? Чаго просіце касцёл Божы для Ганны? Дарагія бацькі, просячы хрост для вашага дзіцяці, ці усведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхоўваць яго ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яно любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христус? А вы, хросныя, ці гатовыя дапамагаць бацькам гэтага дзіцяці выконваць іх абавязак? Ганна, хрысціянская супольнасць прымае цябе з вялікай радасцю. Ад яе імя я пазначу цябе знакам крыжа, а пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gladzisz rzeki świata, zmiłuj się nad nami. Gladzisz rzeki świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwale Boga, Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty w dniu dzisiejszym przez Twojego Syna pokonałeś śmierć, otworzyłeś nam bramy życia wiecznego. Spraw, abyśmy, obchodząc uroczystość zmartwychwstania Pańskiego, zostali odnowieni przez Ducha Świętego i mogli zmartwychwstać do nowego życia w światłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні Пётр адкрыў вусны свае і сказаў: «Вы ведаеце, што адбывалася па ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі, пасля хросту, абвешчанага Янам, як Бог намасціў Духам Святым і моцы Езуса з Назарэту, які хадзіў, робячы дабро і аздараўляючы ўсіх апанаваных д'яблам, бо з ім быў Бог. І мы, сведкі ўсяго, што ён зрабіў у краіне юдэйскай і ў Іерусаліме. Яго забілі, павесіўшы яго на дрэве. Бог уваскрасіў яго на трэці дзень і дазволіў яму аб'явіцца. Не ўсяму народу, але нам, сведкам, выбраным спярша Богам, якія елі і пілі з ім пасля ўваскрасення яго з мёртвых. Наказаў нам абвяшчаць народу і сведчыць, што ён прызначаны Богам суддзь жывых і памерлых. Пра яго усе прарокі сведчаць, што кожны, хто верыць у яго, атрымае дараванне грахоў праз імя ягонае. Гэта Слово Божие. Bogu niech będą dzięki. W tym dniu wspaniałym wszyscy się weselmy. W tym dniu wspaniałym wszyscy się weselmy. Dziękujcie Panu, bo
trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi Jego łaska na wieki. W tym dniu wspaniałym prawica Pana wzniesiona wysoko, prawica Pańska moc okazana. Niech umrę, ale żył będę i głosił dzieła Pana. W tym dniu wspaniałym wszyscy się weselmy. Kamień rzucony przez budujący stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. W tym dniu wspaniałym wszyscy się weselmy. Читання Писання святого апостола Павла до Коринтяну. Брати, ці ж не ведаеце, што малая закваска квасіць усё цеста? Дык ачысціце старую закваску, каб быць вам новым цестам. Бо вы прэсныя, таму што Пасха наша, Хрыстус, ахвяраваны за нас. Таму будзем святкаваць не ў старой заквасцы зла і подступу, але ў прэсным хлебе чысціні і праўды. Гэта Слово Божие. Niech w święto radosne paschalnej ofiary składają jej wierni uwielbień swych dary. Odkupił swe owce, baranek bez skazy, pojednał nas z Ojcem i zmył grzechów zmazy. Śmierć zwarła się z życiem i boju podziwy. Choć poległ wódz życia, króluje dziś żywy. Maryjo, ty powiedz, coś w drodze widziała. Jam zmartwychwstałego blask chwały ujrzała. Żywego już Pana widziałam grób pusty i świadków anielskich i odzieży chusty. Zmartwychwstał już Chrystus, Pan mój i nadzieja, a miejscem spotkania będzie Galileja. Wiemy, że zmartwychwstał, że ten cud prawdziwy. O Królu zwycięzco, bądź nam miłościwy. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. Odprawiajmy nasze święto w Panu. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia podle Jana. Chwała Tobie, Panie. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і убачыла, што камень адсунуты ад магілы, і пабегла, і прыбыла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: забралі Пана з магілы і не ведаем, дзе паклалі яго. Тады выйшаў Пётр і другі вучань і пайшлі да магілы. Пабеглі абодва разам, і другі вучань пабег наперадзе хутчэй за Пятра і прыбыў да магілы першы.
Заглянувши, убачив, що лежать полотни, однак не увайшов. Тоді прийшов за їм Симон Петр і увайшов у могилу, і убачив полотни, які там лежали, і хусту, яка була на голові ягоної. Не з полотнами вона лежала, а особно, скручена на інше місце. Тоді увайшов і той другий учень, що прибіг перший до могили, і убачив, і повірив. Бо вони ще не ведали Писання, що треба було йому увоскреснути з мертвих. Гэта слово Пана. Chwała Tobie, Chryste. Umiłowanu Chryste Panu, braty i siostry, свідчення любові – гэта тое, што вядзе кожнага веруючага да уваскрослага Пана Єзуса. Напэўна, людзей, якія увогуле не вераць, не бывае. Людзі і сёння далей вераць Каперніку, што зямля круціцца вакол сонца, хоць і многія з іх не могуць пераканацца ў гэтым самі. Тое ж самае тычыцца азорнай зоркі. Таксама гэта ўсё тое, што нам адкрылі нашыя навукоўцы, што, напрыклад, у атмасферным паверсе ідзе, напрыклад, павялічванне колькасці вуглекіслага газу, чым кіслароду, і гэтак далей. Што ў Антарктидзе заўсёды зіма і не бывае там лета з зялёнымі лісцямі. Людзі вераць таму, што маюць давер навукоўцам, уладам, арганізацыям, розным экспертам і статыстыкам. І нават вераць у прагноз пагоды. А чаму яны вераць у воскрослага Хрыста? Напэўна, вельмі вялікі адсотак жыхароў нашага горада вераць у тое, што Езус Христос памёр і уваскрос. І тут паўстае пытанне, адкуль у гэтых людзей такая вера, што яны вераць у тое, што Езус уваскрос. Вераць таму, напэўна, што давяраюць слову сведкаў, тых, хто бачыў пустую магілу і сустракаў уваскрослага Езуса Хрыста. Для асоб веруючых хрысціян сведчанне апосталаў і евангелістаў пераконвае і, безумоўна, заслугоўвае аўтарытэту і нашага даверу. Па-першае, гэта сведчанне Слова Божага, запісанага на старонках Святога Пісання. Некаторыя з іх мы і сёння чулі, што апостал Пётр уваходзіць у пустую магілу, а за ім яго узлюблены вучань. Пра яго Евангелля ад Яна кажа, што ён убачыў і паверыў. Вучань, які увайшоў у магілу, другім не пытаецца, ці нехта зрабіў і перанёс цела Езуса, або папросту скраў цела яго. Можна меркаваць, што яго вера была ажыўленая любоўю, якая яднала яго з уваскрослым Езусам Хрыстом. Бо ніхто не можа перамагчы любоў,
і яно ўсё тлумачыць, як пісаў калісьці адзін з благаслаўлёных. Любоў Езуса дала магчымасць любімаму вучню так палюбіць свайго настаўніка, што ён стаяў побач з маці ягонай ля падножжа крыжа у момант смерці яго, гледзячы на таго, каго яны выбралі і за якім яны пайшлі, дзякуючы слову «Ідзі за мною, ці хочаш быць ты рыбаком людзей». Ён верыў у Божую любоў, якую адчуў, і, безумоўна, ён застаўся побач з Езусам аж да яго смерці на крыжы. Гэты досвед любові адкрыў яму шлях да веры ва ўваскрасенне Езуса Хрыста. І менавіта гэта ён засведчыў перад намі гэтыя словы, што трэба было яму ўваскрэснуць з мёртвых, каб перамагчы моц сатаны. Хрысціяне вераць не толькі дзякуючы сведчанню слоў першых вучняў Езуса, але і таксама дзякуючы сведчанню іх жыцця. Многія з апосталаў, абвяшчаючы перамогу Езуса над смерцю, замацавалі свае словы праз мучаніцтва. Сярод іх і тыя, што сёння гавораць з намі са старонак Святога Пісання. Слупы Касцёла, філяры Касцёла, святыя апосталы Пётр і Павел, вызнаўцы ўваскрослага Хрыста, з самага пачатку выклікалі захапленне ў навакольных, праяўляючы адзін да аднаго братэрскую любоў. Гэта іх палюбіў бы адказам на прымат любові з боку Бога. У жывой супольнасці вернікаў яны адчувалі любоў Езуса, і, жывучы гэтай любоўю, яны сведчылі перад іншымі аб прысутнасці ўваскрослага Пана сярод іх. Такім чынам, мае дарагія браты і сёстры, вера ў воскрослага Езуса Хрыста перадаецца і па сённяшні дзень, з пакалення ў пакалення. Зноў і зноў гучаць галасы, абвяшчаючы добрую навіну аб перамозе Езуса Хрыста над смерцю, сатаной і, безумоўна, над грахом. Усюды, дзе веруючыя ў Езуса практыкуюць братэрскую любоў, пасланне Божай любові, безумоўна, гэта распаўсюджваецца па ўсім свеце, не толькі ў нашым наваколлі, у якім мы прыбываем. І дзякуючы гэтаму, сэрца Езуса Хрыста, якое было прабіта дзідай на крыжы, яно будзе радавацца і гоіцца. Братэрская любоў, да якой кожны з нас пакліканы, і дзякуючы гэтаму кожны з нас здольны гэтай любові карыстацца і практыкаваць. Дзякуючы гэтаму Езус Хрыстус нас вядзе да веры ў Яго воскресення. Таму жадаю вам, дарагія браты і сёстры, няхай сённяшняя урачыстасць у воскресення Пана будзе для нас такім штуршком, каб мы і сёння
были правдивыми свідками веры во увоскреслого Пана Єсуса Христа. Нехай кожна святая і мша, як пасхальне свято, якое з'являється урочистістю моці збавчої любові Христа, буде сприяти умацаванню нашої віри у Його присутність серед нас. Ідучи по житті, давайте по прикладу апостолів казати нашим ближнім, що Христос полюбив кожного з нас, і вас, і усіх до кінця. І дзеля гэтага Ён памёр на крыжы і воскрес із мертвых на трэці дзень і жыве. Повстанем. Просім Єсуса Христа быць міласердным да гэтага дзіцяці, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб з вады і Духа Святога гэтае дзіця адрадзілася да жыцця вечнага. Цябе просім. Молімся, каб яно стала жывым членам Твайго святога Касцёла. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся, каб яно магло слухаць Твоё святое Євангелля, захоўваць яго і быць яго сведкам. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся, каб яно з радасцю магло удзельнічаць у Тваёй ахвярнай гасціне. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся, каб яно любіла Бога і ближніх, як Ты навучыў нас. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся, каб навучанае словамі і прыкладамі хрысціянаў, яно ўзрастала ў святасці і мудрасці. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся аб жыцці вечным для Дануты ў 14-ю гадавіну пасля смерці, для Яна Сям'ї-Розель і ўсіх памерлых Сям'ї-Розель і Свірскіх, каб Пан Бог прыняў у сваё валадарства нябеснае. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Молімся, каб усе вучні Єсуса Христа заўсёды захоўвалі адзінства веры і любові. Цябе просім. Вислухай нас, Пане. Святая Марія, Маці Божая, Молися за нас. святый Яне Хрестителю, Молися за нас. святый Юзефе, Молися за нас. святый Михайле Арханёле, Молися за нас. святые Петра и Пауле, Молитеся за нас. святая Ганна, Молися за нас. все святые Божия, Молитеся за нас. усемогутный вечный Боже, Ты послал у свет Своего Сына, каб Ён отхилил от нас моц сатаны, духа неправедности от человека, вызволенного с темры, перенес у цудоўнае валадарства Твоего святла. Покорно молим Тебе, каб Ты, вызволіўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учинил яго святыняй Твоей величи и местом пребывания Духа Святого, праз Христа Пана нашего. Амен. Няхай обороняет Тебе моц Христа Збаўцы, які жыве и валадарыць на веки вечные. Амен. Молимся, дорогие браты и сестры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Наваскавейшы Ойча, Ты учыніў, што з крыніцы хросту забруіла у нас новае жыццё Твоих дзяцей. Хвала Табе навеки, хвала Табе навеки. Божа,
Ти усіх охрещених з води і Духа Святого єднаєш у Твоїм Сині Єсусі Христе, каб были одним народом. Хвала Тобі навеки. Хвала Тобі навеки. Боже, Ти праз Духа Твоєї любові, якого улив у наше серце, визволяєш нас, каб ми радувалися у Твоїм супокої. Хвала Тобі навеки. Хвала Тобі навеки. Боже, Ти вибираєш охрещених, каб яны з радостю обвящали усім народам Євангелія Христа Твоєго Сина. Хвала Тобі навеки. Хвала Тобі навеки. Праз таємницю гэтай освяченої води спашли ласку духовного одрадження Твоєї слузі Ганні, якою у вірі Костьола Ти покликав до хросту, каб яна мела життя вічне. Праз Христа Пана нашого. Амен. Дорогие батьки и хростные, про сакрамент хросту принесене вами дитя, отримає як дар Божої любові, нове життя з води і Духа Святого. Старайтеся виховувати його у вірі так, каб гэта божське життя було заховане від зарази граху і могло неспинно узрастати у вашим дитяті. Калі ж ви керовані вашою вірою, готові прийняти на себе гэты обов'язок, то, узгадуючи свой уласний хрост, одрачитеся від граху і визнайте віру у Єсуса Христа, бо гэта віра Костьола, у якої прийме хрост ваше дитя. Ці виракаєтеся граху, каб жити у свободі дітей Божих. Ці виракаєтеся усього, що веде до зла, каб грех не панував над вами. Виракаємося. Ці виракаєтеся сатани, головної причини граху. Виракаємося. Ці вірите у Бога, Отця Усемогутного, Створителя неба і землі. Віримо. Ці вірите у Єсуса Христа, Сина Його одиного, Пана нашого, народженого з Діви Марії, замученого і похованого, який у воскрес з померлих і сидить праворуч Отця. Віримо. Ці вірите у Духа Святого, Святий Костьол католицький, єдність святих, відпущення грехов і воскрешення тіла і життя вічне. Гэта наша вера, гэта вера Костьола, визнаваць якую наш гонор у Єсусі Христе Пану нашим. Амен. Амен. І питаюся яще раз, ці хочеться, каб Ганна прийняла хрост у віри Костьола, якою ми усі разом з вами тільки що визнали? Na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Усемогутний Бог, Отець Пана нашого Єсуса Христа, який визволив Тебе від граху і одразив з води і Духа Святого,
сам намашчае цябе хрызмам збаўлення, каб ты далучана да яго народа, прабывала ў Хрысце святару прароку і валадару на жыццё вечнае. Амен. Ганна, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясі яе незабруджанай у жыццё вечнае. Амен. Прыміце святло Хрыста. Вам, дарагія бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрысце, у Хрыста прануліся. Аллилуйя, аллилуйя. Гасім свечку і гэтую свечку захоўваем на першую камунію вашага дзіцяці. Co przyrzekł Bogu przyjście raz, dotrzymać pragnę szczerze, Kościoła słuchać w każdy czas i w świętej wytrwać wierze. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi, w nim życiu nie racz pragnę. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi, w nim życiu nie racz pragnę. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Wszechmogący Boże, pełni wielkanocnej radości składamy Tobie ofiarę, przez którą Kościół odradza się do nowego życia i nieustannie się karmi przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Górę serca. Znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym dniu uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On bowiem jest prawdziwym barankiem,
który zgładził grzechy świata. On przez swoją śmierć zniwieczył śmierć naszą i zmartwychwstając przywrócił nam życie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chór aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, hosanna, hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna, hosanna, hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczenie z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stał się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj, Boże, o tych, których odrodziłeś z wody i Ducha Świętego, udzielając im odpuszczenia wszystkich grzechów. Pamiętaj, Boże, o nowej ochrzonej, która dzisiaj przez chrzest została włączenia do Twojego ludu, aby z wiarą i odwagą szła za Twoim Synem Jezusem Chrystusem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania,
i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętym Michałem Archaniołem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi, nimi jesteśmy, dlatego śmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Twoje jest królestwo, potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, które żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój nam wszystkim. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, aby przyszedł do mnie, albowiem tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan. Alleluja, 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 alleluja.
moja śmierć, gdzie jest jej zwycięstwo? Zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan. Alleluja, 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 alleluja. Radujmy się, bracia, jeśli dzisiaj się milujemy, to dlatego, że On zmartwychwstał. Zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan. Alleluja, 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 alleluja. Dzięki niech będą Ojcu, który nas prowadzi do Królestwa, gdzie się miłością żyje. Zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan. Alleluja, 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 alleluja. Jeśli z Nim umieramy, z Nim też żyć będziemy, z Nim śpiewać będziemy. Alleluja, zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan, zmartwychwstał Pan. Alleluja, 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 alleluja. О, прославляйте Его все народы, спашаной песни Ему спевайте, бо Его ласка завсюди з нами, а Его милость навеки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. О, прославляйте Его все народы, спашаной песни Ему спевайте, бо Его ласка завсюди з нами, а Его милость навеки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. О, прославляйте Его все народы, спашаной песни Ему спевайте, бо Его ласка завсюди з нами, а Его милость навеки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. Módlmy się. Boże, Ty przez wielkanocne sakramenty udzieliłeś Twojemu Kościołowi nowego życia.
Otaczaj go nieustannie swoją opieką i doprowadź do chwały zmartwychwstania przez Chrystusa Pana naszego. Послухаємо уважливо парафіяльні обяви. На початку уважливо послухаємо великодне вінчування біскупа Владимира Гуляя. Умиловану Христе Пану, брати і сестри, дорогі вірники нашої диецезії, Христос у воскрес, сапраўды у воскрес, аллилуйя. Гэтае пасланне радасці і надзеі гучыць сёння ў нашых святынях, і ў нашых дамах, і ў сэрцах хрысціян ва ўсім свеце. Адзначаючы велікодныя святы, успамінаем найважнейшыя падзеі ў гісторыі чалавецтва. Езус Христус, Сын Божы, які з любові ўзяў на сябе цяжар чалавечых грахоў і памёр за нас на ганебным дрэве крыжа ў воскрес. У пасхальнай таямніцы Хрыста бясконцая Божа любоў атрымала поўную і канчатковую перамогу над сіламі зла, цемры і граху. Верым, што ў воскресенні Хрыста мае пазачасовы характар, з'яўляецца заўсёды актуальным і датычыцца кожнага з нас. Як гаворыць святы апостал Павел, калі ж мы памерлі з Хрыстом, то верым, што і жыць будзем з ім, ведаючы, што Христус, які ў воскрес ужо не памірае, смерць ужо не мае над ім улады. Ці ж можа быць для нас большая радасць, чым усведамленне, што кожны дзень зямной вандроўкі мы рыхтуемся не да пустаты і небыцця, а да паўнаты новага, сапраўднага жыцця, у якога не будзе канца. У гэтым пілігрымаванні мы не пакінуты на саміх сябе. Побач заўсёды Езус Христус, уваскрослы збаўца, які сваёй боскай любоўю спадарожнічае нам на шляху жыцця, асвятляе сваёй славай, сваім словам і сакраментальнай ласкай. Прыгожым і сімвалічным знакам з'яўляецца тое, што ў гэтым годзе мы святкуем Вялікдзень у адзін дзень з вернікамі праваслаўнай царквы і іншых хрысціянскіх супольнасцяў. Няхай сумеснае перажыванне пасхальнай радасці яшчэ больш узрадуе нас усіх на штодзённасць адкрыцця бясконца любові Хрыста. Няхай у воскреслы збаўца умацоўвае нашыя сэрцы ў веры, надзеі і любові. Няхай адкрывае нас да міру, адзінства, прабачэння і паяднання. Хацеў бы скончыць гэта віншаванне словамі святога айца Францішка з энцыклікі «De Lexis Nos». Прашу Пана Езуса, каб з яго найсвяцейшага сэрца выйшлі для нас усіх струмені жывой вады, каб загаіць раны, якія мы сабе наносім, узмацніць нашу здольнасць да любові і служэння, пабуждаць нас вучыцца таму, каб разам імкнуцца да справядлівага, салідарнага і братэрскага свету. Гэта будзе працягвацца да таго часу, пакуль мы шчасліва з'яднаныя не усмешымся у валадарстве нябесным. Там будзе у воскреслы Христус, які прымірыць усе нашыя адрозненні святлом, што нястомна сыходзіць з яго адкрытага сэрца. Няхай Езус у воскреслы будзе заўсёды благаслаўлёны. Памятаю пра вас, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, у сваіх малітвах. Паўтараю просьбу маліцца за мяне і жадаю усім ад шчырага сэрца радасных і велікодных свят. Ваш біскуп Владзімір. Да гэтых велікодных віншаванняў таксама далучаемся і мы,
святары, якія нясем паслугу тут, у нашай парафіі, каб гэтыя святы Вялікадня, яны былі для нас напоўнены сапраўднай радасцю, радасцю з таго, што наше жыццё, яно з'яўляецца пераменяным і можа перамяніцца ад цемы граху да яснасці свету, дзякуючы ахвяры Езуса Хрыста. І таксама, каб гэта рочныя святы у Васкрасенне Хрыста, яны умацоўвалі нашую веру. Сёння таксама святыя імшы яшчэ ў нашым касцёле а гадзіне 15, 17 і 19. Заўтра у Велікодны панядзелак святыя імшы ў касцёле будуць а гадзіне 8, 10, 15 і 18. Святыя імшы таксама заўтра будзем цэлебраваць у капліцах, у палянах і маствілішках а гадзіне 12 і ў агародніках а гадзіне 14. Святкаванне Вялікадня доўжыцца 8 дзён, то бишь Велікодную актаву. Заахвочваем да ўдзелу ў святой імшы ў гэтыя дні. У наступную пятніцу, якая прыпадае ў актаве, пятнічны пост не абавязвае. У пятніцу будзем перажываць 25-й дзень месяца, дзень жыцця. На святую імшу а гадзіне 18 запрашаем усіх, хто прыняў духоўнае усынаўленне, бацькоў, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, а таксама тых, хто моліцца аб дары зачацця. Святая імша будзе ахвяравана аб павазе да ненароджанага жыцця, аб шчаслівым нараджэнні і аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. У чацвер, як заўсёды, святая гадзіна ад 23 да паўначы. У наступную нядзелю будзем азначаць урачыстасць Божай міласэрнасці. Навена перад гэтай урачыстасцю мы з вамі распачалі ў Вялікую пятніцу і урачыста цэлебруецца ў гадзіну міласэрнасці Божай у 15 гадзін. Таму запрашаем кожнага дня да наступнай нядзелі на 15:00. Там будзе навенна, вяночак да Божай міласэрнасці і таксама святая імша аб Божай міласэрнасці. І таксама святая імша а гадзіне 15 будзе ў наступную нядзелю. Ужо некалькі гадоў у суботу перад нядзеляй і ў саму нядзелю Божай міласэрнасці у нас адбываецца адарацыя Найсвяцейшага сакрамента. Адарацыя распачнецца ў суботу пасля святой імшы а гадзіне 18 і працягнецца ўсю ноч і ўвесь дзень урачыстасці Божай міласэрнасці. Гэта 18 гадзін. Таму, каб на адарацыю было б хаця б па 2 чалавекі, патрэбна 36 чалавек. Таму усіх ахвотных запрашаем запісацца ў канцылярыі. У парафіяльным кіёску можна набыць новы нумар газеты «Слова жыцця». Дзякуем вам за ахвяраванні на утрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Уладзімір Шульжыцкі, 66 гадоў, Тэрэса Шчыкно, 68 гадоў і Кацярына Лапушэўска, 84 гады. Вечны адпочынак рачым даць Пanie. Światłość wieku jest na niechim świecie, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Wieczny odpoczynek raczym dać Panie. A światłość wieku jest na niechim świecie, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Wieczny odpoczynek raczym dać Panie. A światłość wieku jest na niechim świecie, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Даверым новы распачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай. Памолімся за ўсіх кандыдатаў з нашай парафіі, якія ў гэты месяцы прымуць сакрамент канфірмацыі, і за дзяцей з нашай парафіі,
jakie umaje prymuć pierwszą świętую komunię. Po Twoją obronę Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednej, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maria Pani Jasnogórska, Módl się za nami, Maria Pani Jasnogórska, módl się za nami, Maria Pani Jasnogórska, módl się za nami. Примите с верой Божье благословение. Пан з вами. I z duchem Twoim. Pan Bóg всемогутный, який прас народження Своего Сына у часе наполнил свет радостью, нехай благословить гэта новохрещенное дитя, каб яно усім было подобным до Христа. Amen. Pan Bóg всемогутный, який дає дар життя на землі і у небі, нехай ласкаво благословить батьку і маті гэтага дитяті, каб так, як цяпер дякують за отримане потомство, яны заўсёды былі ўдзячныя Богу разом со сваім дзіцём. Amen. Пан Бог всемогутный, які адрадзіў нас з вады і Духа Святога да вечнага жыцця, няхай шчодра благословіць гэтых верных сваіх, каб яны заўсёды і ўсюду утваралі жывую єднасць з усім народам Божым. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Alleluja. Alleluja. Bogu niech będą dzięki. Alleluja. Alleluja. Wesel się królowa miła, bo ten, któregoś zrodziła, zmartwychwstał Pan nad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Zmartwychwstał Pan nad panami, módl się do Niego za nami. Alleluja, alleluja. Ciesz się i wesel się w niebie, proś Go za nami w potrzebie, myśmy się też tam dostali.